цяжка конечно потому что разумееце калі калі человек столькі уже нараббісяго выправеите будзе цяжка ну але сдолеем вздолеем абавязкова патрэбно чтобы у новой беларусі э, мы для себе зразумелі тое что э, усім Росси крім захапляться не арттре мець і с свое зараз мы даволі ў складальным стане і это будзе цяжка зрабіць у новойвай Б беларусі тому что у а сучасныя беларусы знаходдзяцца ось у такім стане яшчэ канчаткова свайго не надбалі то есть разумнне таго свае свядомасці так нацыянальная ідэя сваёй якую яшчэ все все шукаемшы і гэта так далей ось а уже ідзе моцны ўплыў украінскі моцны уплыў польскі суседскі Ну на суседзяй А в рэшце гэта все трэба будзе якасць потым ратавацца ад гэтага это адзін з моихх поглядаў